Калі вам нешта не падабаецца ў дзейнасці чыноўнікаў і вы незадаволеныя тым, як ідуць справы ў дзяржаве, эканоміцы, палітыцы, адукацыі, чым заўгодна, у вас ёсць магчымасць усё змяніць. Так лічаць улады. Яны сцвярджаюць, што прыдумалі для вас спосаб данесці да іх свае прэтэнзіі. На этой неделе прошли тематические диалоговые площадки. Яны, як грыбы пасля дажджу, пачалі расці ў 2020 годзе, калі адбыліся найбуйнейшыя ў гісторыі Беларусі пратэсты. На базе предприятия «Белтелеком» состоялась диалоговая площадка «Сила закона». Улады хочуць прадаць гэтыя мерапрыемствы як так званы канструктыўны дыялог з грамадствам. Сутнасць простая. У залю наганяюць людзей, на сцэну садзяць начальства, так званых дэпутатаў, часам сілавікоў, і прапануюць людзям задаваць нязручныя пытанні, спрачацца, выпускаць пар, каб не было патрэбы ісці на вуліцу. Бо менавіта падчас гарачага жніўня 2020 года ідэя такіх дыялогаў і прыйшла ў галаву Лукашэнку. И крестьяне имеют право на свое слово, и рабочие хотят свое слово сказать, и специалисты этих предприятий, и учителя, и врачи хотят сказать свое слово, а не бесчинствующие молодчики, которые ходят по улицам и кричат, что они хотят диалога. Никакого диалога они не хотят, и с улицы никто из властей за стол переговоров не сядет. Гэтая ідэя была лукашэнкаўскай альтэрнатывай мітынгам. Маўляў, хочаце дыялогу, ідзіце ў актавыя залі і размаўляйце. З таго часу дыялогавыя пляцоўкі праходзяць на заводах, у дамах культуры, у школах, літаральна паўсюль. За год іх праходзіць больш 1000. Улады сцвярджаюць, што на іх беларусы выпрацоўваюць рашэнні актуальных пытанняў. Это площадка, на которой можно высказать свое мнение и быть полностью уверенным, что выслушают, поддержат. Але не ўсім так пашанцавала, як гэтай маладой спецыялістцы. Наслухаўшыся прапаноў пра дыялог, 2 гады таму пенсіянер з Гомельшчыны Мікалай Віцікаў пайшоў з прапановай дыялогу да старшыні мясцовай Белай Русі Ірыны Канавалавай. 68гадовы тады мужчына прапанаваў абмеркаваць папраўкі ў Канстытуцыі. Свае развагі ён запісаў на аркушы паперы і прынёс на прыём. Але замест дыялогу прадстаўніца рэжыму выклікала на яго міліцыю. Пенсіянеру прысудзілі 8 месяцаў калоніі. Что тут незаконно, что тут несправедливо? Мужчыну судзілі за дыскрэдытацыю Рэспублікі Беларусь. Паводле абвінавачання пенсіянер хацеў распаўсюдзіць непраўдзівыя звесткі шырокаму колу асоб. Можна толькі здагадвацца, як гэты выпадак паўплываў на іншых. Дадаў імпэту ўдзельнічаць у гэтых паляцоўках ці, наадварот, напалохаў. У афіцыйнай прэсе сумневаў няма. Подобные диалоговые площадки очень нужны. Ну, давайте паглядзім, каму і навошта. І што адбываецца на гэтых дыялогавых пляцоўках. Пра атмасферу мы можам меркаваць па відэа адтуль. Іх багата на ютубе, як вось гэта са старонкі БДУ. Музыка, монтаж кадры, гэта ўсё рабіла БДУ. Мы проста паказваем 10-секундны урывак. Але ёсць і больш вясёлыя пляцоўкі. Гэты тык-ток мы таксама пакідаем без зменаў. А вось гэтая была не менш сімпатычнай. У лютым дыялогавая пляцоўка прайшла ў інстытуце лесу Акадэміі навук. Калі вы думалі, што там размаўлялі пра лес ці пра навуку, то не. Вось кароткая вытрымка. В рамках диалоговой площадки мы рассмотрим складывающуюся геополитическую обстановку в мире, особенности военно-политической обстановки в регионе и те деструктивные шаги, которые предпринимает коллективный Запад для того, чтобы дестабилизировать обстановку в союзном государстве, в том числе в Республике Беларусь. Аналогичной была и атмосфера на диалоговой пляцоўцы с министром культуры Геннадием Маркевичем у Витебску. К сожалению огромному, мир неспокоен. Мы видим, что происходит на внешних контурах нашей страны. Практично усе диалоговые пляцоўкі, якія мы побачили на ютубе, адбываюцца практично аднолькава. З
Спачатку выступаюць чыноўнікі, ідэолагі, дэпутаты з палітінфармацыі. Яны пераказваюць тое, што беларусы штодзённа могуць чуць па афіцыйнай тэлевізіі, што свет у агні, і толькі Беларусь застаецца астраўком стабільнасці. Зразумела, дзякуючы нязменнаму лідару. Вот президент недавно выступал и сказал: Дыялогавыя пляцоўкі асабліва актыўна праводзілі напярэдадні так званага рэферэндуму наконт абноўленай канстытуцыі. У афіцыйных СМІ паказвалі, як грамадзяне адзінагалосна падтрымліваюць усе прапановы Лукашэнкі. Диалоговая площадка прошла познавательно и интересно. Каждый из участников сделал вывод, что основной закон нашей страны нужно не только знать, но и уметь им руководствоваться. Адкуль журналістка зрабіла выснову, што кожны там зрабіў такую выснову, можна толькі здагадвацца. Тое ж самае адбывалася напярэдадні і пасля усебеларускага народнага сходу. Поговорили о том, какие перспективы открываются перед молодежью, которая, к слову, активно принимает участие в обсуждении законопроектов. Ведь благодаря созданию такого уникального органа власти молодое поколение может принять непосредственное участие в управлении государством. Дыялогавыя пляцоўкі – гэта, па сутнасці, яшчэ адзін інструмент, апрача афіцыйных СМІ, данясення да беларусаў таго, што ўлады лічаць важным для сябе. Бо нішто не заменіць кантакту вочы ў вочы, лічыць депутат Марзалюк. Никакой интернет, никакая визуалистика не изменяет прямого контакта. Когда ты смотришь в глаза, видишь человека, то твоя фальшь, твоя неправдивость и твоя искусственность, она видна сразу. Адной з самых папулярных тэмаў пляцовак стала тэма, якую ўлады пачалі раскручваць пасля 2020 года. 14 марта в ИГУ прошла диалоговая площадка «Геноцид белорусского народа. Память и боль Витебской земли». Які можа быць дыялог па гэтай тэме, калі ў Беларусі крыміналізаванае адмаўленне геноциду беларускага народу. А кансэнсусу па гэтай тэме няма нават сярод гісторыкаў. Некаторым з іх у Беларусі пагражае турма. Зрэшты, на пляцоўках па гэтай тэме найчасцей выступаюць людзі у пагонах. Прокурор Пужанского района Вербицкий Александр Михайлович. Дыялогавыя пляцоўкі сталі рупарам прарасейскай гістарычнай прапаганды. Беларусам там убіваюць у галовы, што Расія бараніла беларускі народ тады, калі Еўропа хацела яго знішчыць. Именно в период Российской империи мы выстояли в таком фактически первом массовом нашествии европейских народов на нашу территорию, наполеоновское нашествие, когда сюда пришла фактически вся Европа, объединенная Наполеоном. Хаця і там часам бываюць нечаканыя павароты. Вядомая прарасейская актывістка, прадстаўніца камуністычнай партыі Вольга Бондарова адкрыта выступала супраць ушанавання памяці ахвяр камуністычных злачынстваў у Курапатах. Не вытрымаў нават депутат Марзалюк. Скажите, для вас мнение генерала Сергеенко, который сейчас возглавляет главу администрации и был первым замом председателя Комитета государственной безопасности, компетентно, да или нет? Для меня да или нет? Але такія выпадкі – вялікае выключэнне. Кухню дыялогавых пляцовак нядаўна ў эфіры СТВ раскрыла дачка праўладнага палітыка Олега Гайдукевича Елизавета. Диалоговые площадки. Всем студентам раздают вопросы, которые они должны задать, а тем, кто действительно хочет задать вопросы, просто не дают этого сделать. После этого я перестала ходить на диалоговые площадки. Былы старшыня фрунзенскага РАУС у той жа студыі правёў міні-расследаванне і знайшоў вінаватых. Вынік быў нечаканы. Кто пятая колонна? Кто против государства? Кто против линии? Чиновники среднего звена, кто ленится делать хорошо. Есть и такие. І зноў выйшлі на саміх сябе.